цяпер перанесемся ў рэгіёны, дзе малому бізнесу даводзіцца літаральна выжываць. У Падсвіллі на Віцебшчыне пад пагрозаю традыцыйны гандаль у цэнтры мястэчка. Неўзабаве тут не застанецца ніводнага гандляра. Ажыўлены некалі рынак спустошыў як прэзідэнцкі ўказ нумар 222, гэтак і лакальны канфлікт з камунальнікамі. Між тым ад жорсткіх умоваў працы цярпяць не толькі бізнесоўцы, але і пакупнікі. Ян Бабіцкі. Некалі шматлюднае месца гандлю ў мястэчку Падсвілле, што на Віцебшчыне пусцее з кожным днём. Яшчэ некалькі месяцаў таму мясцовыя жыхары маглі набыць тут самае неабходнае для жыцця. Сёння... Нет, я была отъехавшись в Минск, а приехала, гляжу, нешта і базара нема. Гандляры пачалі нечакана знікаць з Падсвілля адзін за адным. Папаўзлі чуткі, што мясцовыя ўлады збіраюцца зачыніць рынак. Белсат паспрабаваў высветліць, што насамрэч адбываецца вакол аднаго з найбольш упадабаных месцаў жыхароў паселішча. У нас определена центральная площадь, это место для торговли. И на этом месте они всю жизнь торговали и всю жизнь торгуют и сейчас. Сейчас просто им необходимо предпринимателям, чтобы торговать не на рынках, а на приспособленных местах, у них должен быть кассовый аппарат. Кассовый аппарат они не хотят покупать, обращались в райисполком, место для торговли рынком обозвать невозможно, так как это площадь. Там должны быть соблюдены ряд условий, то есть должно быть обморожено, должна быть соответственно вода. Паводле мясцовага кіраўніцтва, забытая ў Падсвіллі шмат гадоў тэма абавязковай наяўнасці касавых апаратаў узнікла на раённым узроўні пасля таго, як прадпрымальнікі адмовіліся плаціць камунальнай гаспадарцы за вываз смецця з месцаў гандлю. Сёння ІП апынуліся ў складанай сітуацыі. Ради одного этого рынка, брать кассовый аппарат, все говорят, что это невыгодно вообще. Нявыгадна будзе і мясцовым жыхарам. Што праўда, прыватны гандаль таварамі ўласнай вытворчасці ў Падсвіллі працягнецца, аднак знікнуць іншыя неабходныя рэчы, як адзенне ці бытавая хімія. Адное з развязанняў заснаваць сапраўдны рынак. Аднак для яго ёсць месца толькі на самым ускрайку мястэчка, 2 кіламетры ад цэнтру. З такой перспектывай у сваю чаргу не пагаджаюцца асобы ў сталым узроўні. Кіламетры ад цэнтру. З такой перспектывай у сваю чаргу не пагаджаюцца асобы ў сталым узросце. Іншае выйсце – ехаць у суседняе глыбокае. Я до глубокого уже доехать не могу, старый. А где мне купить? Где мне купить? Пенсия была, и вот тут пришли, дешевей купишь. А что ж? А что пенсионеры бастовались? Магазины закрываются, позакрывались. Доход слабый, А где купить здоровую, где купить? 50 тысяч за билет только отдать надо доехать до базара. А еще пройти до базара сколько? Надо, как бы у нас базар. Аднак крызіс гандлю ў Падсвіллі выклікалі не толькі касавыя апараты. За згортваннем працы ІП стаіць найперш прэзідэнцкі ўказ нумар 222, што прадугледжвае абавязковую сертыфікацыю тавараў лёгкай прамысловасці. Яшчэ некалькі месяцаў таму ў Падсвіллі гандлявалі больш за 100 ІП. Сёння не засталося і 2 десяткаў. Ян Бабіцкі, Белсат.